Сілавікі абяцаюць распачынаць крымінальныя справы адносна беларусаў, якія крытыкуюць улады ў сацыяльных сетках. Адначасова улады плануюць прыцягваць на вайсковыя зборы тых работнікаў сельскай гаспадаркі, якія недбайна працуюць, каб іх перавыхаваць. То бок мы бачым, што улады робяць гвалт універсальным сродкам вырашэння ўсіх праблем у Беларусі і нават сацыяльна-эканамічных. У пачатку тыдня прадстаўнікі следчага камітэта Міністэрства ўнутраных справаў пагражалі беларускім грамадзянам, што калі яны будуць пісаць нешта неправільнае ў сацыяльных сетках, то за гэта іх ужо прыцягваюць да крымінальнай адказнасці. То бок кантроль за сацыяльнымі сеткамі, за інтэрнэтам з боку ўладаў павялічваецца. Тут варта адзначыць, што у Беларусі і Расіі трохі розныя сродкі кантролю над інтэрнэтам. У Расіі улады блакуюць цэлыя сацыяльныя сеткі кшталту YouTube, Telegram і іншыя. У Беларусі трошкі іншая метода барацьбы з іншадумствам. Тут не блакуюць увогуле сацыяльныя сеткі, зато аб'яўляюць экстрэмісцкімі незалежныя медыі, прыцягваюць да адказнасці журналістаў, якія там працуюць, а таксама прыцягваюць да адказнасці спажыўцоў, якія спажываюць вот гэты контент экстрэмісцкіх так званых медыяў. Апошнія пагрозы з боку ўладаў – гэта рэакцыя на скандальную гісторыю з узбекамі. Лукашенко наабяцаў кіраўніцтву Узбекістана больш, чым Беларусь рэальна можа выканаць. У выніку незадаволеныя узбекі, якія прыехалі і ўбачылі, што рэальная сітуацыя не такая, якая бачылася ім у Узбекістане і бачылася на падставе кантрактаў. Незадаволены беларусы, якія ўбачылі, што узбекі атрымоўваюць больш, чым беларускія грамадзяне. Незадаволеныя чыноўнікі, дырэктарат, які не ў стане плаціць такія высокія заробкі, якія наабяцаў Александр Лукашенко, гэта каля $1000. Такія заробкі ў сельскай гаспадарцы ў Беларусі мала хто атрымоўвае. У выніку ў сацыяльных сетках людзі пачынаюць выказвацца незадаволенне гэтай сітуацыі. Улады вырашылі прэвентыўна заглушыць, нейтралізаваць гэтую крытыку і пагражаюць крымінальнай адказнасцю. Што сказаць, класіка паліцэйскай дзяржавы. Яшчэ адзін цікавы сюжэт. Падчас селектарнай нарады 21 ліпеня Лукашенко, сярод іншага, загадаў прыцягваць на войска тых работнікаў сельскай гаспадаркі, у тым ліку і чыноўнікаў, якія дрэнна працуюць. Все должны быть мобилизованы. Вы видите, что творится с продовольствием в мире. Сегодня можно заработать хорошую копейку и не ходить с протянутой рукой, не просить эти запчасти и топливо по кадрам. Чего мы наручники будем в таком дефиците кадров одевать наручники? Попросите Хренина, поручение мое ему передайте. Всех, кто не умеет работать, в армию и на южную границу. В лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Это не значит, что мы на кого-то нападать, а то опять нас ждут, что мы ни на кого не нападаем. Мы обеспечиваем свою безопасность. Многие полічылі гэта за жарт, за чарговую пагрозу, бо Лукашенко регулярно пагражае усім і кайданкамі, і адправіць за краты, і адправіць у калгас, і віламі там працаваць. Але, як высветлілася на другі дзень, улады
пачалі падрыхтоўку да канкрэтнай рэалізацыі гэтага загаду. Гэта пацвердзіў і міністр абароны Віктор Хрэнін, які хадзіў з дакладам да Лукашэнкі. Гэта пацвердзіў і кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Змітрый Круты. Але тут узніклі пэўныя рознагалоссі. Калі Александр Лукашенко казаў пра прызыў войска, то міністр абароны кажа толькі пра прызыў на вайсковыя зборы. Ну, а Дмітрый Круты удакладніў, што гэтыя зборы могуць быць 2-3 месяцы. Ну і сэнс гэтай ідэі таксама выклікае рознагалоссі. Калі Лукашенко казаў, што гэта пакаранне, Круты казаў, што гэта пакаранне і перавыхаванне, то міністр абароны Хрэнін казаў пра тое, што гэта не ёсць перавыхаванне, гэта ёсць павышэнне боездольнасці беларускай дзяржавы. Сапраўды цяжка знайсці сэнс у гэтай ідэі, бо тут сапраўды гэты сэнс трэба доўга шукаць. Бо Лукашенко загадаў прыцягваць у войска людзей сельскай гаспадаркі ў момант, калі ў разгары уборачная кампанія і людзей не хапае па ўсёй краіне. Затым узнікае пытанне, на падставе якога прававога акта будуць рабіцца гэтыя дзеянні, бо няма ніякага ні закона, ні прэзідэнцкага указа, ні хаця б пастановы ўраду. Есть вусны загад Лукашэнкі, і яго кінуліся выконваць. З парушэннем і Канстытуцыі, і працоўнага заканадаўства, і ўвогуле незразумела, на падставе якіх крытэрыяў будуць вызначаць, чалавек працуе добрасумленна, ці ён нядбайны. Ці тычыцца гэта мужчын, ці і жанчын таксама. Ну, а калі там, я не ведаю, чалавек прадпенсійнага ўзросту, мужчыны ў Беларусі ідуць на пенсію 63 гады, ну а вось чалавеку 62 гады, і ён прызнаны дрэнным працаўніком. Яго што, таксама на збор? Карацей, вялікая непэўнасць існуе, але гаворка пра тое, што вось гэты механізм гвалту для вырашэння ўсіх праблем, ну, гэта вот проста сапраўды класіка паліцэйскай дзяржавы. Гэта спроба нейкім чынам паўтарыць тое, што было ў Савецкім Саюзе, калі ў сталінскія часы, часы ГУЛАГу, таксама зэкі выкарыстоўваліся дзеля будаўніцтва нейкіх індустрыяльных аб'ектаў. Ну вот, класіка, Беламор-канал. Вось, і як пісалі медыя, гэта механізм перавыхавання, ці, як тады гаварылі, перакоўкі людзей. Ну, вось цяпер замест будаўніцтва, замест прымусовай працы, прымусовыя вайсковыя зборы. Ну, увогуле, апошнім часам Лукашенко фантаніруе рознымі дзівоснымі ідэямі і стварэння райсельгазсервісу ва ўсіх райцэнтрах, і прыцягнення ў Беларусь розных замежных работнікаў, і 150 тысяч пакістанцаў, ось цяпер узбекі з заробкам $1000. Ну і вось цяпер гэтая ідэя прымусовага перавыхавання з дапамогай войска. І ўзнікае пытанне, а дзеля чаго тады ўвогуле існуе войска? Ва ўсім свеце войска існуе дзеля абароны краіны ад вонкавых ворагаў. А ў Беларусі, атрымоўваецца, яно існуе дзеля перавыхавання. Дзеля гэтага ў Беларусі ёсць іншыя інструменты і іншыя механізмы. Ці ў Беларусі так шмат парушальнікаў законаў, што ўжо не хапае там калоніі турмаў і даводзіцца выкарыстоўваць войска. Ну, тут
шмат пытанняў, на якія няма адказы. Але ўсё, мне падаецца, ўсё гэта сведчыць пра крызіс аўтарытарызму ў позні час. Менавіта чым больш позні аўтарытарызм, тым больш дзівосных рэчаў адбываецца ў гэты час. І таму тое, што цяпер мы бачым, гэта якраз прыкмета позняга аўтарытарызму.